Дзень добры. Перад тым, як я прапушчу вас праз польскую мяжу, калі ласка, адкажыце на некалькі пытанняў. Хто не вынайшаў водку? Руске? Правильно. Колькі літар у польскім алфавіце? Зашмат. Правильно. Да якой групы людзей палякі гістарычна ставяцца за непавагай? Футбольная каманда з Познані. Правильно. Які будаўнічы матэрыял шырока выкарыстоўваўся ў польскай архітэктуры 80-х? Усходнія блокі. Правильно. Чаму палякі бачаць літаральна ўсё? Ну, Марыя Кюрэ. Правильно. Назовите самага знакамітага польскага піяніста. Эдріан Броуді. Ну, як жа, правильно. Чаму польскі кідальнік молата, калі перамог на алімпійскіх гульнях, усё адно засмуціўся? Я не паспеў кінуць серп. Правильно. На якой мове Гаррі Поттер размаўляў са змеямі? Можа быць, на польскай? Правильно. Самы вядомы паляк на свеце. Адданы католік. Ён стварыў некалькі цудаў і стаў сімвалам міжнароднай рэлігіі. Левандоўскі. Правильно. Незважаючы на результат апошніх выбараў, хто самы папулярны польскі лідар усіх часоў? Ян Павел II. Правильно. І апошняе пытанне, даволі лёгкае. Назовіце краіну ў цэнтры Еўропы, дзе п'юць водку з нагоды і без, і вельмі часта ядуць бульбу. Хе-хе, ну Беларусь. Беларусь. Не, гэта Польшча. Але ж гэта Беларусь. Беларусь жа. Не, гэта Польшча. Якая Польшча, калі Беларусь? Калі я сказаў Польшча, значыць Польшча. Водка і бульба, ўсё правильно. Так, ціха, гэта і вы, і мы. Так, але ў асноўным мы. Все ж таки мы. У сраку ідзіце. Тумда.